Прывітанне, сябры! Я не палітык, я актрыса і оперная спявачка. Але ж я, як ніхто іншы, выдатна ведаю праблемы ў сферы культуры нашай радзімы. Бо ад 5 год я выступала на розных канцэртных пляцоўках па ўсёй Беларусі. Была салісткай вялікага тэатра Беларусі, а зараз працягваю выступаць на тэатральных і канцэртных пляцоўках у еўрапейскіх краінах. Менавіта таму у мяне ёсць пэўны досвед і прапановы ў сферы культуры для нашай з вамі радзімы. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне зробіць усё магчымае для сучаснага рэнесанса беларускай культуры як у самой Беларусі, так і па ўсім свеце. У гэты складаны час мы назіраем сапраўднае нараджэнне беларускай нацыі. Беларусы таленавітыя, крэатыўныя, глыбокія і чулыя людзі, а культура натхняе, збліжае і аб'ядноўвае нас. Беларуская культура – гэта ўсе мы. Нам усім відавочны крызіс сферы культуры ў Беларусі. Дзеячы культуры падвяргаюцца рэпрэсіям, іх звальняюць, садзяць у турмы, улады знішчаюць нашыя гістарычныя сімвалы і забараняюць выступаць з нацыянальнымі песнямі і спектаклямі. Заробкі ў сферы культуры настолькі мізэрныя, што дзеячы культуры вымушаны пакідаць прафесію і з'язджаць з краіны. Тэатры зачыняюцца. Дзяржаўны бюджэт сферы культуры нікчэмна малы, а Міністэрства культуры спрыяе дэградацыі нацыі ва ўгоду рэжыму, абслугоўваючы капрызы экс-прэзідэнта з велічэзнымі коштамі з нашых з вамі падаткаў. Міністр культуры увогуле не мае абсалютна ніякага дачынення да культуры. Пакуль улада ў Беларусі не зменіцца, сітуацыя ў сферы культуры будзе толькі пагаршацца. Улада і яе прапаганда намагаюцца заклейміць гістарычныя сімвалы свабоднай Беларусі. Сябры, мы можам разам усё змяніць. Беларускі фонд культурнай салідарнасці з народным антыкрызісным упраўленнем, а таксама ў партнёрстве з офісам Святланы Ціхановскай і каардынацыйнай радай пачалі працу над стратэгіяй культурных рэформаў для новай Беларусі. У новай Беларусі мы прапануем вярнуць нашыя гістарычныя сімвалы – бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня. Не спыняйцеся і працягвайце крэатывіць. Будзьце часткай культуры новай Беларусі. Мы ўпэўнены, што зусім хутка мы ўбачым прыдуманыя вамі сцягі на ўездзе гарадоў ці раёнаў. Будзьце салідарнымі з беларускімі артыстамі перамогі, мастакамі і паэтамі. Публікуйце ў сваіх сацыяльных сетках словы падтрымкі ў іх адрас, змяшчайце іх песні, вершы і карціны. Байкатуйце праўладныя культурныя мерапрыемствы. Падымайце дух адзін аднаго музыкай, спявайце сябрамі нашыя годныя песні і песні пераменаў. Працягвайце партызанскі культурніцкі рух малюнкам, стужкай, песняй. Дасылайце ў фонд культурнай салідарнасці вашыя ідэі і праекты, накіраваныя на перамогу беларускай культуры над рэжымам сілавікоў. Мы разам з вамі ўжо ствараем адметную культуру новай Беларусі, якая хутка стане вядома па ўсім свеце. Нас і нашу культуру ўжо не разбіць, не спыніць, не стрымаць! Жыве Беларусь!